На прадпрыемстве «Гомель-шпалеры» працягваюць тэсціраваць новую ачышчальную сістэму для лініі вытворчасці вінілавых шпалераў. Калі прэтэнзій па-ранейшаму не будзе, завод выйдзе на праектную магутнасць на наступным тыдні. Газаачышчальная плазмакаталітычная ўстаноўка расійскай вытворчасці прадстаўляе сабой комплекс з 4 ступенямі – грубай ачысткі, электрастатычным модулем, плазменнай дэструкцыяй і вугальным фільтрам тонкай ачысткі. Выхлапы, якія раней выбрасываліся ў выглядзе прадуктаў спальвання и трапляли в атмосферу, зараз застаются на фильтрах. В конце сентября месяца мы осуществили новый проект газочной установки. Этот проект прошел экологическую экспертизу, получил положительное заключение, и в конце декабря было приобретен комплект оборудования по очистке наших газов, отводимых от обоепечатных машин. Начиная с 20 декабря мы приступили к пусконаладочным работам данного оборудования. Зараз система працуе на палову вытворчай магутнасці 12 гадзін у дзень з 8 раніцы до 8 вечара. Пусканаладачныя работы паказалі добры вынік. Пах і дым адсутнічаюць. Лабараторыі двойчы на дзень праводзяць адпаведныя замеры па шуму і выкідах. Перавышэнню дапушальных нормаў не выяўлена. Пры гэтым для гомельшпалера ўстаноўлены новыя паказчыкі ўтрымання шкодных рэчываў у выкідах, і яны больш жорсткія. Калі замеры эколагаў і далей будуць станоўчымі, ніякіх перашкод для аднаўлення вытворчасці не застанецца. Але контроль прыродаахоўных службаў над прадпрыемстваў працягнецца ў любым выпадку.